Сёлетні год увойдзе ў гісторыю Віцебшчыны як самы неспрыяльны для аграрнай галіны. Амаль 10% плошчаў, занятых пад кукурузу, застаецца яшчэ ўбраць аграрыям Віцебскай вобласці. Пакуль толькі 4 раёны – Браслаўскі, Глыбоцкі, Шаркаўшчынскі і Лёзнінскі – справіліся з гэтай работай. Найбольш складаная сітуацыя ў Пастаўскім і Гарадоцкім рэгіёнах, дзе яшчэ амаль чвэрць кукурузы застаецца на палетках. Крыху менш на віцебскіх палях. У Рудакові, да прыкладу, яшчэ больш за 300 гектараў кукурузы застаюцца некранутымі. Гаспадарка задзейнічала ўсю сваю лепшую тэхніку, а таксама некалькі адзінак віцебскага аўтатранспартнага прадпрыемства. З-за моцнай пераўвільготнасці глебы мазы не могуць заехаць на поле. Машыны літаральна гразнуць, і іх даводзіцца буксіраваць з дапамогай энерганасычаных трактароў. Ну, в этом году что, дожди, а земли такие, что глина, песка нема. Если бы было песчаное место, так мы бы убирали. А так, ну что вы сами видите, что здесь пройти не можно, не то что проехать. На тех площадях, на которых у нас проведена мелиорация, там в центре хозяйства, уборочные работы по уборке кукурузы, они проведены полностью. Но вот остались низкие поля, там, где не проводилась мелиорация, сток воды, он в основном природный, и местами вода застаивается, просто, ну, грубо говоря, болото. Вот, и по этим вот болотам приходится ползать. Ну, хотя, когда сеяли, такого не было. Паралельна з уборкай кукурузы ў вобласці працягваюцца работы па падрыхтоўцы глебы да будучага ўраджаю. Аграрыі ўзнялі зябліва на плошчы ў 210 тысяч гектараў, што складае больш за 80% да плана, насуперак усім капрызам надвор'я. У параўнанні з іншымі рэгіёнамі гэта адзін з лепшых паказчыкаў у краіне.